Вітаю, шановне спадарства, з вами Ярослав Стешык, а на Белсаце аб'ектыў, агляд галоўных падзеяў гэтага дня, як і раней дня народнага пратэсту супраць выбарчых фальсіфікацыяў, міліцэйскага садызму і дыктатуры. Пачынаем. Як дапамагчы затрыманым? Передачи приносят, и видно, что люди, кто первый раз приходит, кто-то очень волнуется. Многие люди не ведают, где находятся их родные и сябры. Зайчик над прорвой. Оставшийся вклад полностью я закрыла после выборов, когда стало понятно, что у нас правовой дефолт. Што будзе з грашыма ў беларускіх банках? От нейросетки под маской не сховаешься. Вас всех не больше 3000 человек. Это значит, что каждый из вас избил или арестовал как минимум 6. Патаемная інаўгурацыя Лукашэнкі не надала яму легітымнасці ў вачах беларускіх грамадзянаў, якія учора выйшлі на мірныя дэманстрацыі. Акцыі пратэсту працягнуліся і сёння. Дзяржавы Еўропы не прызналі Александра Лукашэнку прэзідэнтам Беларусі, гэтаксама як і Злучаныя Штаты Амерыкі. З азіяцкіх і еўразійскіх краінаў на гэты момант Лукашэнку прызналі толькі Туркменістан, Казахстан, Кітай і Расія. Чаму, высвятляла Юлія Лабанова. Александр Григорьевич Лукашенко. З высокіх гасцей перадусім службоўцы, дэпутаты, мясцовыя чыноўнікі ды сілавікі. Неанансаваная грамадству і нават не трансляваная праз дзяржаўнае тэлебачанне інаўгурацыя, што супярэчыць Канстытуцыі, выклікала здзіўленне і абурэнне беларусаў і замежжа. Лукашенко отказывая. Я не придаю инаугурации нынешнего президента, это не первая моя инаугурация, какого-то такого великого фантомного значения. Обычная рабочая ситуация. Но почему они это делают? Они это делают для того, чтобы подогреть протестное так называемое настроение. Ужо шостая прысяга Александра Лукашэнкі адбылася на тле працяглых грамадскіх пратэстаў. Сёмы тыдзень, нязгодныя з вынікамі прэзідэнцкіх выбараў беларусы патрабуюць адстаўкі афіцыйна абвешчанага кіраўніка. У сваю чаргу ЗША і Канада заявілі пра непрызнанне інаўгурацыі. Легітымнасці не пабачылі краіны Балтыі, Нямецчына, Чэхія, Польшча, Славаччына, Данія, Нідерланды і Вялікая Брытанія. З увагі на махлерскую інаўгурацыю Лукашэнкі я даручыў замежнаму ведамству падрыхтаваць акт Магніцкага. Дэкларацыю з нагоды апублікаваў і высокі прадстаўнік Аб'яднанай Еўропы, адзначыўшы, што пераглядае дачыненне з Беларуссю. Гэтая інаўгурацыя наўпрост супярэчыць волі шырокіх слаёў насельніцтва Беларусі, выяўленай у шматлікіх беспрэцэдэнтных і мірных пратэстах пасля выбараў, да і служыць толькі далейшаму паглыбленню палітычнага крызісу ў Беларусі. Не прызнала мандату таксама суседняя Украіна. Прэзідэнт Уладзімір Зяленскі нават скасаваў планаваны візіт у Беларусь для ўдзелу ў форуме рэгіёнаў. Якщо влада Калі ўлада не спыніць тыя дзеянні, а перадусім дзеянні праваахоўнікаў, накіраваныя супраць уласнага народа, тады яны атрымаюць вельмі моцны адказ ад людзей. Калі ўлада не можа пайсці на дыялог са сваімі роднымі людзьмі, то гэтай улады проста не будзе. Дагэтуль не павіншаваў Лукашэнку і ягоны найбліжэйшы паплечнік Владзімір Пуцін. Запрашэнне не атрымалі нават дыпламатычнае прадстаўніцтва ў Беларусі. Тое, што ён аб'яўлены нелегітымным, канешне, у тым ліку значыць, што пад сумнеў патрапляюць любые знешнепалітычныя дзеянні і пагадненні, якія заключае Лукашенко. То бок усе гэтыя перамовы з Расіяй сёння яны могуць быць потым пастаўленыя пад пытанне за нелегітымнасць. Павіталі ж кіраўніка Беларусі з уступленнем на пасаду пакуль толькі дзве краіны – Туркменістан і Кітай. В центре Европы все еще есть безопасный островок.
Амбасадара Паднябеснай, які завяршае сваю місію ў краіне, Александр Лукашенко запрасіў на прыём ды ўганараваў ордэнам пашаны. Урады Туркменістану і Китаю маюць тую самую легітымнасць, як Лукашенко, то бок ніякай, там няма ніякай дэмакратыі, гэта легітымнасць як бы атрымоўваецца за кошт таго, што сістэмы аўтарытарныя, яны вось так працуюць амаль што як у Беларусі. Разам з тым, як адзначае Андрэй Ягораў, Кітай адзін з галоўных сусветных гульцоў. І следам за ім інаўгурацыю, што выклікае пытанне як да самой працэдуры, гэтак і да легітымнасці лідара, можа падтрымаць Расія ды некаторыя іншыя краіны. Захоўваць і абараняць Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь. Юлія Лабанова, Белсат. Беларусы адзначылі патаемную інаўгурацыю Лукашэнкі масавымі пратэстамі, а міліцыянты масавымі затрыманнямі. Цяпер затрыманых, зніклых людзей шукаюць іхныя сваякі. Напрыклад, каля сумна вядомага менскага ізалятару на завулку Акрэсціна ім дапамагаюць валанцёры. З-пад турэмных муроў Галіна Абакунчык. Каля ізалятара на вуліцы Акрэсціна ў Менску чарговая хваля наведнікаў. Толькі ў сталіцы учора былі затрыманыя каля 300 чалавек. Многія людзі не ведаюць, дзе знаходзяцца іх родныя і сябры. Затрыманага Романа Сіліча, сірату студэнта і спартоўца, прыйшоў шукаць ягоны трэнер у шахматах, але ў менскай турме юнака не знайшоў. В итоге говорят, что в Жодино. А сейчас вот пытаюсь найти своего сотрудника. То есть мы, в общем, люди мирные, да, шахматисты, но мы все понимаем, и мы вот такую позицию не одобряем. Пра лёс сваіх родных і сяброў, якія не вярнуліся дадому пасля мірнага пратэсту, не ведала большасць людзей, што сёння прыйшлі пад сцены ізалятару. Я ищу своего молодого человека, который вчера катался на скейте на Немиге. Вот. Его забрали, взяли скейт, выбросили мусорку, но нашлись люди, которые взяли скейт, вот, и завтра нам отдадут. Вот. Мы ищем его, но его до сих пор здесь нет, мы не знаем, где он, его ищем до сих пор. Забрали вчера в районе 4 часов с площади Якуба Колоса девушку мою. Они припарковали машину, как выяснили, и увезли их, получается, в советское РОВД. Там нам до последнего не говорили, где они, кто, откуда. И вообще, в принципе, отрицали их нахождение там. Но хотя мы знали, что они точно там, мы их видели. Знайсці сваіх родных сваякам дапамагаюць валанцёры, якія цэлымі сотнямі працуюць каля турмы амаль 2 месяцы. І не кажуць, што пасля масавых затрыманняў патрэба ў дапамозе павялічваецца. Кто первый раз приходит, кто-то очень волнуется. Есть те, кто держит себя в руках и более-менее спокойно. Но есть те, кто приходит не первый раз, и они к этому относятся достаточно спокойно и осознавать, что это уже как норма жизни, это страшно. Это очень страшно. Паводле праваабаронцаў, у Менску ды іншых гарадах адбыліся стыхійныя сходы пасля патаемнай інаўгурацыі Александра Лукашэнкі. Паводле міжнародных стандартаў, гэта азначае права грамадзянаў выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю тут і цяпер. Таму чарговае гвалтоўнае здушэнне мірнага волевыяўлення грамадзянаў не мела падставаў. Затрыманні таксама былі брутальныя, жорсткія. То машины били, мы это бачили, то есть абсолютно не мотивованная жесткость. Сила физично повинна уживаться пропорционально, а бить машину просто в выгляде помста, в выгляде запугивания, это террор. Это никакого отношения не мае до законных по дзеянню силовых органов. Праваабаронцы вясны паведамляюць, што пасля дня галасавання на прэзідэнцкіх выбарах 9 жніўня у Беларусі людзей затрымлівалі 5000 разоў. Галіна Абакунчык, Белсат. Ну вось, як паведамляла Міністэрства ўнутраных справаў, учора па ўсёй Беларусі затрымалі 364 удзельнікі пратэстаў і амаль усіх пакінулі пад вартаю да суда. І вось што сёння прызначалі людзі ў судзейскіх мантыях. Мінімальны штраф 108 рублёў, максімальны 810 і арышты ад 5 да 15 дзён. Пры гэтым сваякам затрыманых цэлымі днямі наўмысна не паведамляюць, дзе яны і ці жывыя ўвогуле. Вольга Старсціна. Самымі папулярнымі ды наведвальнымі месцамі ў краіне сталі пастарункі, суды і ізалятары. Цяпер і маладыя, і старыя па коле ездзяць з РУС у суд, з суда ў ізалятар, шукаючы сваіх родных. Хто знайшоў, збірае і нясе перадачу. Хаця знайшоў гэта вельмі умоўна, бо звесткі міліцыянтаў часцяком несапраўдныя. У справе Ігара Шчамялёва, якому бацькі прынеслі перадачу ў ізалятар, падман быў з самага пачатку. Сын
Игорь говорил по телефону в милиции, что он не хочет являться лишь только потому, что он был задержан незаконно в мае месяце. Они говорят, нет, говорят, вам только стоит явиться. И говорят, ничего не будет. Мы просто сделаем опрос вас и все. Ігор прийшов у Ленінський РУС і додому більш не вернувся. Майор Пахоменко заверил, что его везут в ВВС. На нашу просьбу отпустить его, потому что здесь дома маленькие дети, он ответил, что завтра суд, все нормально. Сегодня, 24 числа, мы пришли в суд, прождали там до часу дня, никаких известий о сыне нету. Приехали были в ВВС сюда, сказали, его здесь нет. А цяпер і невядома, дзе жонка Ігора. Вероника начала звонить, было туда, говорит, а где мой муж? Я ей говорю, а вы где? Ну, она говорит, здесь, возле Ленинского РОВД. И тут же вышли, и ей выписали повестку на сегодня, 24 числа, к 10 часам. Ну, к 10 часам, в 9 часов утра, они сами подъехали были, забрали ее туда. Позва ёсць і для Вольгі Сераковай, якая шукала свайго сына, затрыманага напярэдадні пасля акцыі пратэсту. Звонят в дверь, наряд милиции приехал за мной, сопровождают меня в машину, вывозят из квартиры, вывезли в РОВД. Там меня как опасного преступника, убийцу, маньяка, я не знаю, как тебя еще назвать, снимают отпечатки пальцев, фотографируют в профиль анфас под углом 45 градусов. Цяпер Вольга сама чакае суда, а пакуль на волі падтрымлівае сына і ягоную сям'ю. Дома без таты засталіся двое дзетак, адной з якіх немаўля. Перажываюць блізкія затрыманых, а таксама і сябры. Гэта Константин прыйшоў да суда падтрымаць калегу, затрыманага напярэдадні на акцыі пратэсту ў Магілёве. Я, допустим, здесь с 12:30, до этого двое других моих коллег стояли, ждали, и потом поедут еще остальные. В общем, вот ждем, волнуемся за него, мало ли что там с ним могли сделать. І ў гэтыя хвіліны падакрэсцена з нецярплівасцю чакаюць сябры і блізкія вызвалення журналістаў Александра Васюковіча і Уладзя Грыдзіна. Вольга Старасціна, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыва». Дзяржаўнае тэлебачанне можа колькі заўгодна казаць пра давер грамадзянаў да гэтай сістэмы ўлады, а людзі дзейнічаюць па-свойму. Як паведамляе Нацыянальны банк, толькі ў жніўні беларусы забралі з рахункаў больш за 400 мільёнаў долараў з валютных укладаў. Такога не было ад паслявыбарчых падзеяў у 2011-м. Чаму гэта адбываецца, даведвалася Діяна Радкевіч. Першую частку свайго доларавага ўкладу Яўгенія забрала вясной, калі абваліўся беларускі рубель. У жніўні пасля выбараў жанчына канчаткова вывела валюту з банку, бо мела некалькі засцярог. Это перевод в белорусские рубли. И, соответственно, невозможность поменять это на доллары. И это, в принципе, заморозки, как было в 98 году. Ну и, в принципе, потерять не всю сумму тоже, потому что непонятно, выживет ли банк в такой ситуации. У выпадку паглыблення крызісу замарозіць могуць і рублёвыя ўклады. Разам з тым, паводле нашага эксперта, праз дэвальвацыю беларусы страцяць 20-30% сваіх рублёвых дэпазітаў. У Нацыянальным банку нам паведамілі, што рабіць высновы, ці насельніцтва пазбываецца даверу да беларускіх банкаў заўчасна. І трэба чакаць наступных справаздачаў. Зразумела, Нацыянальны банк сочыць за тым, як развіваецца сітуацыя і прымае адпаведныя захады. Гэта наша праца. У жніўні беларусы забралі больш за 400 мільёнаў долараў з дэпазітаў. Гэта самы вялікі вынас валюты з траўня 2011 года. Наступны месяц таксама можа наблізіцца да рэкорду. Паводле некаторых тэлеграм-каналаў за 20 дзён верасня насельніцтва забрала больш за 300 мільёнаў долараў з валютных рахункаў. А вынас валюты з банкаў вырас да прыкладна 30 мільёнаў долараў на дзень. Паводле нашага эксперта, гэтыя лічбы могуць быць рэальнымі. Яшчэ мало забіраць. Можа быць, менавіта гэта дэвальвацыя і інфляцыя. Можа быць небяспека ў тым, што не будзе валюты хапаць для бюджэту, для таго, каб расчытацца за доўгі, дзяржаўныя даўгі дзяржаўных прадпрыемстваў. І тады будуць браць грошы з розных крыніцаў. І тады атрымаць свае грошы будзе праблематычна. Ці знойдзем давер да айчынных банкаў на сталічных вуліцах? Ой, нет. Чаму? Да вообще банком, да вообще с государством шутки плохи. Поэтому никаких банков. Дома есть банки, и туда, и все туда. Конечно. Вы что? Белорусский рубль сейчас приносит доход. Зараз у банк я б нічого не клала. Мне лепш знімаць усе з картки, так, і недзе у себе это все оставлять. И у валюте, не у белорусских рублях.
У экспертаў папулярнае меркаванне пра тое, што давер да банкаўскай сістэмы ў беларусаў зніжаецца. Я думаю, что это даже не к банковской системе, а в принципе доверие общей государственной системе, частью которой является и банковская. Яўгенія ж паведаміла нам, што зробіць новы ўклад не раней, як улады ў нашай краіне стануць легітымнымі, а дзяржава вернецца да выканання законаў. Діяна Радкевіч, Белсат. Дохнуць свінні і каровы, толькі старшыня здаровы. У Чавускім раёне экалагічныя актывісты трапілі на сапраўды жудасную знаходку. Мёртвыя цяляты проста ў ручаіне. Адкуль яны ўзяліся, было зразумела. Непадалёк стаіць ферма, а ў вуху аднаго цяляці засталася ўліковая бірка. Хрысціна Чарняўская распавядзе сутнасць справы. Нас это удивило, очень затронуло сильно. Гэтак эмацыйна ўзгадвае ўражлівую карціну з мёртвымі цялятамі ў братку ручаіны між вёсак Хількавічы да Папоўцы Чавускага раёна удзельнік грамадскай ініцыятывы «Зелёны дозор» Леонид Платоненко. Помимо того, что очень жалко самих животных, что они погибли, сразу возник вопрос, а по какой причине, что с ним случилось. Пра выпадковую знаходку Леониду паведамілі паплечнікі з экалагічнага руху. Так, вот у нас мертвые телята большие. Это окрестности реки какой? Бася. Окрестности реки Бася. За некалькі дзесяткаў метраў ад гэтага месца ля дарогі размешчаны гэтак званы цялятнік. Тэрыторыя агароджаная плотам з бярвення і дошак, дзе ў цёплы сезон можа утрымлівацца маладняк. Цяпер гэты загон пусты, а пра тое, што летась тут стаялі каровы, нагадвае сухі кракавяк і вытаптаная зямля. Тут жа быў знойдзены трэці труп цяляці. Пра здарэнне Леонид Платоненко неадкладна паведаміў у Магілёўскі абласны камітэт прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Прыродаахоўны орган адрэагаваў адразу ж. Інспектары выехалі на месца і тушы мёртвай жывёлы прыбралі. Мы телятами особо не занимаемся, мы занимаемся отходами от убоя, я имею в виду то, что относится к отходам. Поэтому данное нарушение мы, естественно, прореагировали, лабораторию направили, пробы отобраны по воде на всякий случай для перестраховки, и административный процесс, соответственно, начан. Прычыны падзяжу цялятаў, а таксама як целы аказаліся ў ручаіне і хто за гэта мусіць адказваць, мы намагаліся высветліць у Каменскім сельскім выканаўчым камітэце, да якога тэрытарыяльна адносіцца гэтая мясцовасць. Аднак кіраўніца справамі сельскага камітэту паведаміла, што не мае інфармацыі пра гэтую справу. Датэлефанавацца ж да старшыні не ўдалося. За цэлы дзень слухаўку ніхто не зняў. Ды ці першы гэта выпадак, бо ў зарасніку хмызняку і крапівы ля той жа ручаіны дагніваюць парашткі раней загінулай буйной жывёлы. Большой комплекс животноводческий. Там, видимо, какая-то есть уже отрегулированный такой механизм учета, значит, там, о погибших, там, живых животных. А вот что происходит на фермах вот этих вот обыкновенных? То есть, если погибло животное, куда его деют? Все ли сдают в эти места для утилизации погибших животных? То есть, вот этот случай показывает, что, наверное, не все хорошо вот с этим делом. Паводле старшыні абласнога камітэту аховы прыроды вынікі аналізаў будуць вядомыя бліжэйшымі днямі. Тады можна будзе меркаваць, ці нанесена шкода наваколлю, а таксама пра адміністрацыйную адказнасць за парушэнне экалагічнага заканадаўства. Хрысціна Чарняўская, Белсат. АМАП, міліцыянты і байцы ўнутраных войскаў больш не змогуць схавацца за маскамі падчас злачынстваў супраць народу. Іх пазбавіць ананімнасці штучны інтэлект. Беларускі мастак і распрацоўнік гульняў Андрэй Максімаў паказаў, як нейрасеціва пазнае сілавікоў па вачах. У вас нет масок. Вы живете не в том веке. Все, я повторяю еще раз, все ваши лица были возвращены на фото и видео ваших противозаконных действий. Сколько бы носков вы не наматывали себе на голову. Теперь, когда у меня есть ваше внимание, давайте поговорим. Мне искренне жаль, что вам приходится жить в мире, где у белорусов нет друзей, где каждый враг и предатель, и надо постоянно бояться, потому что все вокруг хотят вас поработить и уничтожить. Даже братья и сестры белорусы. Мне жаль, потому что я знаю, каким открытым и дружелюбным мир является на самом деле. Вашим детям бы в нем понравилось. Миллионы белорусов уже живут в этом мире.
Прямо перед вашими глазами они нашли настоящую семью, которая в 1000 раз больше вашей. Они лечат друг друга, кормят, поят, одевают, подставляют дружеское плечо и закрывают друг друга своими телами, в то время как вы пытаетесь их калечить. У них миллионы братьев и сестер, в то время как вы с каждым днем становитесь все большими изгоями. Вы больше не ездите на работу в форме. Ваши друзья от вас отворачиваются и сдают всю вашу личную информацию. Вас отказываются обслуживать в кафе и ресторанах и даже лечить доктора. У вас тоже могла бы быть огромная белорусская семья. У вас есть последняя возможность уйти. Спасибо. А тыя, хто адмовіцца выконваць злачынныя загады, могуць сысці са службы і скарыстацца рознымі праграмамі дапамогі былым сілавікам. Ініцыятыва BY-POL паўстала, каб людзі мелі шанец вырвацца з міліцэйскай сістэмы з чыстым сумленнем. Ірына Дарафейчук. Беларускіх сілавікоў, якія звольніліся на знак пратэсту, прыме Польшча. Гэтак праграма дапамогі працаўнікам сілавых структураў, якую праз ціск з боку ўладаў згарнуў Мікіта Мікада, знайшла працяг у Цэнтры беларускай салідарнасці ў Варшаве. А каардынуе яе былы следчы Андрэй Астаповіч, які і сам атрымаў дапамогу ад польскай паліцыі з цяжкасцю ўцёкшы з Беларусі. Мы рассматриваем вопрос, чтобы для всех силовиков, кто откажется выполнять преступные приказы, чтобы мы могли предоставить им какую-то здесь защиту, если вдруг повторится ситуация со мной, придется в срочном порядке уезжать из страны. Польскі бок абяцае не толькі псіхалагічную і грашовую дапамогу, але таксама спрыянне ў легалізацыі перабывання ў краіне, у пошуку працы, ды нават пры неабходнасці фізічную ахову. Старшыня незалежнага прафесійнага звязу паліцыянтаў у Варшаве Рафал Янкоўскі яшчэ ў пачатку верасня звяртаўся з заклікам да беларускіх сілавікоў. Ды цяпер пацвярджае гатовасць сваёй арганізацыі дапамагаць тым, хто адмовіцца ўжываць сілу і гвалт супраць мірных людзей. Калі хтосьці адмовіцца ад удзелу ў злачынствах супраць народу і апынецца ў Польшчы, я гарантую, што з майго боку ды з боку маіх калегаў з прафесійнага звязу паліцыянтаў і нават ад усёй паліцыі будзе падтрыманне. Апроч праз звязу паліцыі, праграма BY-POL аб'ядноўвае высілкі 1,5 дзясятка няўрадавых арганізацыяў, а таксама дзяржаўных органаў. Dzisiejszy dzień, symbolicznie mówiąc, Сённяшні дзень, сімвалічна кажучы, гэта наша вялікая адказнасць. Мы ўсе думаем, што Беларусь мусіць стаць дэмакратычнай краінай. Мы бачым гэты незвычайны запал, незвычайную рашучасць грамадства, і нельга гэтага капіталу знішчыць. Яны падаюць таксама і нам прыклад. Пра гарантыі для сілавікоў казала і Святлана Ціхановская, падкрэсліўшы, што ў новай Беларусі не будзе нявольніцкіх практык адпрацоўвання пасля навучання ці вялізных кампенсацыяў за скасаванне контракту. Все, кто был уволен или был вынужден уволиться, будут восстановлены с сохранением непрерывности стажа и выслуги. Тем, кто отказался совершать преступления против общества, будут обязательно сохранены или возвращены все положенные им социальные гарантии. Ну а главное, вам не придется опасаться возвращения в страну закона и действия права. А они обязательно вернутся. Паводле інфармацыі фонду BY-SOL, які дапамагае тым, хто страціў працу праз палітычныя перакананні, толькі да іх па дапамогу звярнуліся ўжо больш за 1000 чалавек. І каля траціны гэтых людзей былыя сілавікі. Ірына Дарафейчук, Белсат. У аб'ектыве гэта ўсё, але праз момант не прапусціце размову Калінкінай. Пра тое, як людзі ў пагонах не саромеюцца падманваць і маніпуляваць затрыманымі на дэманстрацыях, нават калі ім няма патрэбы хлусіць. З вами быў Ярослаў Стешык. Сустрэнемся заўтра у той самы час.